прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амен. 26-й дзень падрыхтоўкі да прысвячэння сябе Езусу Хрысту целаўлёнай мудрасці праз Марыю паводле святого Людвіка Марыі Грыньона де Монфора. Імкнуцца прыняць Марыю так, як яе прыняў Бог. Марыя – наша ліцейная форма. Прыйдзі, Стварыцелю, Дух Святы, наведай вернікаў сваіх, напоўні ласкай з вышыні сэрцы, што створаны Табой. Названы суцяшыцелем, Ты найвышэйшы Богадар, жыцця крыніца і любоў і ўзмацненне нашых душ. Ты спасылаеш 7 дароў, бо маеш сілу ад Айца. Праз Сына, абяцаны нам, Ты мноствам моваў прамаўляў. Сваёю ласкай асвяці сэрцы і розум нашы, і целы нам аздараві, і нашы цноты ўзмацняй. Ты злога духа адгані, і супакоем адары, заўсёды за сабой вядзі і прабачэння грэшным дай. Дай праз Цябе Айца пазнаць, і шлях да Сына пакажы. Ты дух любові іх дваіх, верам Табе ва ўсе часы. Богу Айцу хвала заўжды і Сыну Воскрэсламу. Суцяшыцелю Табе хвала на вечныя вякі. Амен. Ліст Яна Паўла II да манфартанскіх сямей. У Хрысце, адзіным Сыне, мы сапраўды з'яўляемся дзецьмі Айца і адначасова дзецьмі Марыі і Касцёла. Можна сказаць, што ў нейкім сэнсе ў дзявочым нараджэнні Езуса адраджаецца ўсё чалавецтва. Да Маці Божай з большай верагоднасцю, чым да святога Паўла, можна суаднесці наступныя словы. «Дзеці мае, я зноў нараджаю вас у пакутах, пакуль вобраз Хрыста не сфармуецца ў вас. Я кожны дзень нараджаю дзяцей Божых, пакуль Езус Хрыстус, мой Сын, не будзе уфармаваны ў іх ажна да поўні свайго ўзросту». Гэтая дактрына найбольш прыгожа выражаецца ў наступнай малітве. «О Духу Святы, дай мне вялікае прагненне, ушанаванне і вялікую прыхільнасць да Тваёй боскай абранніцы, вялікую апору на яе матчыннае ўлонне і няспынную надзею на яе міласэрнасць, каб у ёй Ты фармаваў ува мне сапраўднага Езуса Хрыста». З кнігі святого Людвіка де Монфора трактат аб сапраўдным ушанаванні найсвяцейшай панны Марыі. Заўваж, калі ласка, што я кажу «адлітыя ў Марыі». Ёсць вялікая розніца паміж стварэннем рэльефнай скульптуры з дапамогай малатка і нажніц і праз адліванне ў форме. У першым выпадку скульптуры шмат працуюць, робячы фігуры, і гэта займае ў іх шмат часу. А ў другім яны працуюць вельмі мала і ўсё робяць за кароткі час. Святы Аўгустын называе святую дзеву формай Бога. Гэта значыць формай, якая можа фармаваць і адліваць багоў. Той, хто знаходзіцца ў гэтай боскай форме, вельмі хутка ператвараецца ў Езуса Хрыста, а Езус Хрыстус у яго. З найменшымі намаганнямі і за кароткі час ён станецца абагаўлённы, таму што быў у той форме, што ўфармавала Бога. Велічае душа мая Пана, і ўзрадаваўся дух мой Богу маім збаўцу, бо глянуў Бог на пакору сваёй слугі. І цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні, бо вялікае ўчыніў мне ўсемагутны, а імя яго святое. І міласэрнасць яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам, скінуў магутных з трона і ўзвысіў пакорных. Добром голодных насытил, а богатых ни с чим отправил.
прыняў свайго слугу Ізраіля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі. Хвала Отцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечная. Амен. Цяпер запрашаю памаліцца святы ружанец, давольную частку. Можна гэта ўчыніць адразу пасля гэтага кароткае разважання альбо на працягу дня у найбольш адпаведнай для гэтага хвіліне. Прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі.